За парадай дапамогай у сераду асабісты прыём грамадзян правёў кіраўнік раёна Александр Ціток. З якімі пытаннямі звярнуліся шклаўчане ў райвыканкам, глядзіце далей. Па пытанні рамонту ведамаснага жылля звярнулася Марыя Аржанович. Дом, у якім жыве жанчына, знаходзіцца на вуліцы Першамайскай. Уласнік на дадзены момант шклоўскі льнозавод. Патрабуецца рамонт даху, печнога ацяплення. Кіраўнік раёна Александр Ціток даручыў неадкладна ліквідаваць праблемы, якія перашкаджаюць камфортнаму пражыванню людзей. А ў далейшым дом павінен быць перададзены на баланс жылкамгаса. І ўсе наступныя рамонтныя работы неабходна планаваць і праводзіць згодна плану. Таксама на прыём звярнулася сямейная пара. Яны упэўненыя, што суседскі пруд, які раней захадзіў на іх участак, быў засыпаны, але не поўнасцю. Працягваюцца і спрэчкі па вызначэнні зямельнай мяжы. Падагульняючы абмеркаванне пытання, каб разабрацца дэталёва, было вырашана ў бліжэйшы час выехаць да праблемнага ўчастку для вывучэння сітуацыі на месцы. Трэба адзначыць, што некаторыя людзі, якія прыйшлі на прыём, прытрымліваюцца пазіцыі «Хачу, каб мая праблема была вырашана неадкладна». Таму прыходзілася растлумачваць, што гэта нельга зрабіць па шэрагу прычын. Словам, даручэнні кіраўніком раёна дадзены. Агучаныя падчас прыёму праблемы будуць знаходзіцца на кантролі менавіта да іх вырашэння. Усё, што рэальна выканаць у рамках заканадаўства, будзе выканана.